У падарожжа удвая прыемней адпраўляцца, калі побач з табою надзейны сябра аўтапартал abv.by. І ў падарожжы мы будзем адпраўляцца з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну што, паехалі, а па дарозе слухаем сваё. Шановному панству дзень добры, знаёмцеся, вёска Самуйлавічы Дольныя. А знаходзіцца яна у Мастоўскім раёне Гродзенскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Вось гэтая вёска Самуйлавічы Дольныя, а крышку далей яна плаўненька пераходзіць у вёску Самуйлавічы Горныя. А калісьці здаўна гэта была адзіная вёска пад адной назоваю Самуйлавічы. Ну і назова вёскі, кажуць, пайшла ад імя Самуіл, што з старажытнага габрэйскай мовы перакладаецца як «ёсць Бог». І калі гэтае імя патрапіла да нас, то беларусы яго перайначалі на свой лад і пачалі казаць не Самуіл, а дзе вось Самаль, дарэчы, вёска Самалі, а дзе пачалі казаць Самуйла. Ну і ўжо нашчадкі Самуйлы пачалі звацца Самуйлавічы. Ну і яны, вось, відаць, і заснавалі гэтую вёску. А ўпершыню ў летапісы гэтая вёсачка вось Самуйлавічы патрапіла яшчэ аж у 15 стагоддзі. І належала на тады не Самуйлу і не Самуйлавічам, нашчадкам ягоным, а князям Глінскім. Князі Глінскі гэта калісьці быў вельмі знакаміты род у нас. Ён меў шмат розных разгалінаванняў. Ну і вось адна з галін гэтага роду, значыцца, пасялілася тут недалёка побач у маёнтку Пабоева. І менавіта ад Сямёна Глінскага, што жыў у Пабоева, пайшла галіна Глінскіх асобная, якая звалася Глінскія Пабоеўскія. Ну, але вось вёсачка гэтая Пабоева, якая дала, ну, можна сказаць, прозвішча цэламу роду Пабоеўскія, знікла яшчэ недзе ў 1970-х годах. Глінскія Пабоеўскія, шаноўнае панства, яны вось Самуйлавічамі, я вам скажу, кіравалі даволі такі доўга. Дакладна вядома, што пад канец 17 стагоддзя у Самуйлавічах тут ім належаў такі добры кавалак зямлі. Ну, але ўсе Самуйлавічы ўжо належалі іншаму гаспадару. А ў 1690 годзе амаль усе Самуйлавічы былі ўжо ўласнасцю Казіміра Яна Сапегі. Ну, але вось у 1709 годзе Сапегі Самуйлавічы прадаюць Юрыю Тызенгаузу, а Тызенгаузаў Самуйлавічы трапляюць да шляхтычаў аскеркаў.
Самуйлавічы да Аскерак патрапілі праз шлюб Тэрэзы Тызенгаус з Гервазіем Аскеркам. Гервазій Аскерка, я вам скажу, хлапец быў такі прабітны. Ён шмат у якіх удзельнічаў палітычных справах у Вялікім княстве Літоўскім. А ён, дарэчы, быў чашнік Вялікага княства Літоўска, а стараста і палкоўнік Мазырскі. Яго нават хацелі абраць маршалкам трыбунала Вялікага княства Літоўска. Ну, для Аскерка адмовіўся. Дык вось, атрымаўшы Самуйлавічы, Гервазій Аскерка тут у 1758 годзе фундуе уніяцкую царкву. Што да Самуйлавіцкай царквы, то тут дакладна вядома, што ў 1540 годзе царква ў Самуйлавічах ужо стаяла. І была праваслаўная царква. Ну, а калі ў нас прынялі уніяцтва, то і Самуйлавіцкая царква стала адзінай веры уніяцкай. І вось на аднаўленне уніяцкай царквы і даў грошы чашнік Вялікага княства Літоўска Гервазій Аскерка. Царква тут стаяла на могілках вось. Гэта старажытныя самуйлавіцкія могілкі. Ну, але вось старажытных такіх надмагілляў тут ужо не захавалася. Ну, ёсць капліца на гэтых могілках, і гэта каплічка была збудавана ўжо ў савецкія часы, калі царкву самуйлавіцкую закрылі, то тут у гэтай капліцы на ноч ставілі нябожчыкаў перад пахаваннем. У Гервазія Аскеркі і Тэрэзы Тызенгаус было 6 дзетак. Гэта 3 дзяўчынкі, 3 хлапцы. І вось па спадчыне Самуйлавічы перайшлі да іхняга сына Ігната Аскеркі. Ён быў каноннік віленскі. І вось Ігнат Аскерка у Самуйлавічах замест старой уніяцкай царквы на могілках збудаваў новую уніяцкую царкву на могілках на тым жа старажытным месцы. І вось тая царква захавалася і па сённяшні дзень. Праўда, вось ускрозь сказана, што гэта царква была збудаваная Ігнатам Аскеркам у 1801 годзе. Але вось расказваюць мне, што Ігнат Аскерка памёр у 1782 годзе. І кажуць, што гэтая царква была збудаваная недзе ў 1781 годзе. У 1818 годзе сюды прыязджаў брат знакамітага гісторыка Ігната Анцевіча Міхал Анцевіч, і ён зрабіў апісанне уніяцкай царквы. Ён піша, што ў храме былі арганы даволі прыгожа зробленыя на 6 галасоў, а сцены храма былі аздоблены даволі прыгожымі малюнкамі, на якіх на абодва бакі ёсць 10 божых запаветаў, маляваных фарбамі.
Пасля другой сусветнай вайны за саветамі храм гэты бальшавікі закрылі і забаранілі людзям сюды хадзіць. Але склад тут зрабіць людзі не далі і не далі нічога вынесці з храма. Як толькі сюды прыязджала якая камісія, то людзі, кажуць, беглі з сякерамі, з косамі бараніць сваю святыню. Памянялі замкі, ну і раз на год хадзілі сюды і прыбіралі. Так тут усё было як і колісь у гэтым храме. Ну а ўжо недзе ў 1990-х годах храм зноў пачаў дзейнічаць. Але вось недзе ў 2000-х у гэты храм залез злодзей і скраў старажытныя абразы, якія тут заўсёды былі. І, кажуць, злодзея таго знайшлі, і абразы тыя пазнаходзілі, але вось у царкву іх назад не вярнулі. Кажуць, што іх перадалі нейкаму музею. Для царквы заўсёды стаяла тут званіца. Ну, правда, раней званіца стаяла на дубовых слупах, ну, а зараз уже поставілі на цагляныя слупы. Ну, і вось на званіцы пад канец 19-го стагоддзя тут было 4 званы, купленыя на зэльвінскім кірмашы, і адзін быў звон адліты ў Петербургу ў 1884 годзе. Ну, сёння званы захаваліся, але толькі 3. В сярэдзіне 19 стагоддзя вось была засуха, маразы, халера, голад пачаўся, памерла шмат вельмі людзей. І вось за Самуйлавічамі на полі бліжэй да Пацавічаў на камні пачалі адбывацца цуды сярод поля. Вось мясцовыя жыхары мне расказвалі сёння, што ім казалі іхнія дзядулі, бабулі пра тое, што на камні з'яўляліся 3 агеньчыкі і свяціліся. А бліжэй падыдзеш, яны знікаюць. І вось тады тут у царкве служыў святаром Сава Кульчыцкі. І Сава Кульчыцкі разам з мясцовымі жыхарамі, паколькі гэта быў прыход Самуйлавіцкай царквы, яны той камень забралі з поля і прывезлі, паклалі тут каля царквы. Але, кажуць, як толькі камень з'явіўся тут ля царквы, то людзі пачалі чуць плач. Як нехта плача пастаянна кожную ноч, і днём было чуваць. І, кажа, плача, і пачалі чуць нават голас, што пакладзіце мяне назад, занясіце, пакладзіце там, дзе павінен ляжаць. І, кажуць, на камні тут пачала з'яўляцца і плакаць бабуля Ісуса Хрыста, святая Ганна. І тады бацюшка разам з людзьмі гэты камень адсюль забралі, завезлі на поле і паклалі на тым самым месцы, дзе бралі, і збудавалі там капліцу святой Ганны. І вось та каплічка там з камнем захавалася і па сённяшні дзень. Насупраць царквы вось заўсёды стаяла з даўніх часоў плябань. І вось плябань тут стаіць і па сённяшні дзень. Вось калі яе збудавалі, дакладна ніхто сказаць не можа. Ну, але вось тут расказваў, што заўсёды калісьці жылі праваслаўныя святары. І з 1921 па 1929 год у гэтым доме жыў святар Кіпрыян Клімуц. Пасля яго адсюль перавялі на Наваградчыну. Ну і калі прыйшлі бальшавікі ў 1939 годзе, то яны святара арыштавалі, абвінавацілі ў антысаветчыне і адправілі у сталінскія лагеры, у ГУЛАГ, дзе ён і быў закатаваны. І ў 2011 годзе Кіпрыян Клімуц быў кананізаваны.
Пасля смерти фундатара Самуйлавскай царквы Ігната Аскеркі вось Самуйлавічы перайшлі да ягонага пляменніка, да Яна Аскеркі. І вось Ян Аскерка, ён быў у шлюбе з Ганаратай Беніслаўскай. І ў іх было двое дзетак, гэта Памела і Дамінік, сын. Ну і вось сын Дамінік і пачаў кіраваць Самуйлавічамі пасля бацькі. Дамінік Аскерка ён прымаў удзел у антырасійскім руху за адраджэнне Вялікага княства Літоўскага. І за гэта быў арыштаваны расійскімі ўладамі ў 1826 годзе і быў адпраўлены ў высылку ў глыб Расіі. І вось за ім паехала ў глыб Расіі і ягоная жонка, ягоная каханая Ганна Валовіч. Яны разам там жылі ў глыбі Расіі, а пасля вярнуліся на радзіму пасля паўстання 1831 года. І з таго часу вось жылі тут у Самойлавічах. Недзе вось тут, за царквой, за могілкамі, каля гэтых ставоў і стаяў палацык, быў панскі двор. І тут калісьці і жыў Дамінік Аскерка з Ганнай Валовіч. І вось з тых часоў тут захаваліся яшчэ ставы. До речі, шановне панство, жонка пана Дамініка, пані Ганна, была роднай сястрою знакамітага Філарета і Філамата, удзельніка паўстання 1831 года і кіраўніка сялянскага паўстання на Слонімшчыне Міхала Валовіча. Міхал Валовіч, ён пасля паразы паўстання 1831 года быў вымушаны падацца ў эміграцыю ў Францыю, але хутка вярнуўся назад на бацькаўшчыну і прыйшоў, канешне, вось да сваёй роднай сястры Ганны Дамініка. І вось Дамінік, кажуць, яму тады раіў не пачынаць зараз паўстанне, таму што не час. Але Міхал Валовіч Дамініку сказаў, што я прыйшоў правесці рэштку свайго жыцця на бацькаўшчыне і тут памерці. І вось Міхал Валовіч на Слонімшчыне арганізаваў паўстанскі атрад, але быў схоплены карнікамі і павешаны ў гародні ў 1833 годзе. У Дамініка Аскеркі і Ганны Валовіч было две дачкі. Гэта Ядвіга і Алена. І вось Алена пайшла замуж за графа Вацлава Красіцкага. Ну і прынесла яму ў пасаг вось гэтую вёску Самуйлавічы. І тут уже пачалі кіраваць Красіцкія. Дарэчы, вось калі пачалося паўстанне 1863 года, паўстанне Кастуся Каліноўскага, то Вацлаву Красіцкаму тады было 40 гадоў. Ён у баявых дзеяннях не ўдзельнічаў, ну але вось тут, у Самойлавічы, да яго ў двор неаднойчы прыязджалі на раду паўстанцы. Самойлавічы падзяліліся на дольныя і на горныя недзе ў 19 стагоддзі ў сярэдзіне. Ну і вось тут гэта быў цэнтр. І вось на две вёскі тут у цэнтры была царква, карчма стаяла і была збудавана народная вучэльня. І вось мясцовыя жыхары расказваюць, што гэты дом быў збудаваны тут у 19 стагоддзі як народная вучэльня. І тут была школа вось яшчэ да рэвалюцыі, пасля рэвалюцыі, за польскім часам і за саветамі тут была у гэтым будынку школа.
бачить, але ж марний його звон. Я вдихаю твої вусни і наповняюся огнем. Досконалый свет, гэта мы и наш секрет. У обдоймах расчиняемся, нібы таємничий свет. И Соника, и одна нас, и Соника. И увесь покой у гэты час обвіты промнями. Ну вот світило сонце, а там як блісне, як гримне, як налетить хмара і пайшов дощ. Ну і поспіхаў, що саме найлепше. До побачення.